Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня отзначается свято Узвышение Святого Крыжа. Интенция этой святой мши. Просим Бога Всемогутного благословения для Ружи, Маті Божої з Люрд. Нехай Пан благословляє їм, нехай стереже, дає потрібні ласки. Просим так само опеки Панни Марії і отця Фабіяна, худшейшого виздоровлення для Євгенія Вайтовича, який знаходиться в шпиталі у тяжкому стані, даров Духа Святого для лікарів. Божого благословення опеки Панни Марії, здоров'я для Яніни Гришан з нагоди дня народження. Опеки Божої Маті і Божої ласки, худшейшего выздоровления для Людмилы, даров Духа Святого для лекаров. И володарства небесного для Ивана Яворского, 20 годов после смерти, Станислава Лысого и всех померлых семилысых, для Михала и Паула Супрановичев. Дорогие браты и сестры, так само молюсь и прошу за всех ахвирадавцев наших. Сегодня мы заносим свои молитвы, вспомним в наших молитвах святого Отца Льва XIV, якого сегодня означает день народжения, ему исполняется 70 годов. Нехай Бог даст ему много сил и потребных ласков у служении Костелу Святому. Так само в сегодняшний день, означая свои 4 годы, як был минованный арцибискупом митрополитом Минско-Могилевский наш арцибискуп Юзеф Станевский. Помолимся и вспомним его в наших молитвах, это вельми важно. Прошлую неделю, так сталося, что так мы трошечки пропустили, треба было збирать ахвирование на потребы Высшейшей духовной семинарии у Гродно, поэтому мы это сегодняшней неделе это ахвирование отдамо нам, то есть то, что собираем тацу, призначена первая неделя вересня на потребы Высшейшей духовной семинарии у Гродно. Эту тацу отдамо сегодня у семинарию, поэтому буду вдячный за ваше ахвирование на семинарию. Вот это такие основные объявы, пробачьте, интенции на сегодняшний день, на сегодняшнюю святую мшу. И Бога Всемогутного будем просить ласки и пробачения, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую за всё ты Панну Марию, усих анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. нехай змилується над нами, Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами.
Помолимся. Спрадвечный Боже, Ты послал на свет Своего единородного Сына, как праз Его смерть на крыжи все люди отрымали избавление. Учини, каб мы на земли глубей познавали таямницу откупления и были годны отрымать ее плен у небе, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарицу едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Читання книги лічбаў. У тыя дні людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Майсея: «Навошта вывелі нас з Егіпту? Каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма ні хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Майсея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць Цябе. Памаліся да Пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Майсей за народ. І сказаў Пан Майсею: «Зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны укушаны, калі паглядзець на яго, застанецца жыць». І зрабіў Майсей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змяя кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта Слова Божае. Не будем забывать про справы Пана, не будем забывать про справы Пана. О, мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слов моих устно. У приповестях я открою свои устны и расскажу про таямницы давнего веку. Не будем забывать про справы Пана. Коли Пан забивал их, тады яго шукали. Вертались и знов шукали Бога и вспоминали, что Бог ихняя скала, что наивысший Бог их сбавца. Не будем забывать про справы Пана. Или сливили ему своими устнами, и языками своими хлусили ему. Их сердце не были щирые с им, и не заховывали верность его заповету. Не будем забывать про справы Пана. Але Бог милосердный, и Он даровал им несправедливость и не знищал их. И Он часто отворачивал гнев свой и не запаливал усей лютости своей. Не будем забывать про справы Пана. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Езус Христус, будучи у постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богом, але выракся самого сябе
прыняўшы постаць слугі і прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілялася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слово Божае. Читание Святого Евангелия паводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус сказав Нікодему: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. І як Маісей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сідайте, дорогі брати і сестри. Сьогодні у нас, як я вже обіцяв і ведаєте, 14 вересня, заўсёды свята Узвышення Святого Крыжа. Гэта свята вельмі старадаўняе, но яшчэ мае свае пачаткі ад святой Гелены. Яна была маткаю імператара Канстанціна Вялікага, таго чалавека, які, будучы імператарам, дзяржаўным дзеячам, можам сказаць, які хваляваўся за сваю імперію, але ён паставіў першае месца на крыжы. Кажуць, такая гісторыя была, калі ён было такое змаганне пад Міланам, Медіаланам, і войскі сенатараў рымскіх выступілі супраць яго, бо была праблема ўлады, і аднойчы ён меў такое цікавае бачанне анёла, які сказаў, каб намаляваў крыж на шчытах сваіх жаўнераў. Ён так і зрабіў, і яму было такое бачанне, што крыж анёл паказваў, і там быў такі надпіс «In hoc signum vinces». То есть у гэтым знаку перамога. У гэтым знаку перамога. Імператар зразумеў так, як зразумеў гэта. Гэта было пачатак 5 стагоддзя. Але потом, калі адбылася эта перамога, калі сапраўды ён перамог, ён адразу даў для хрысціянаў
свабоду. Можа, таксама і ўздзейнічала на гэта яго мама, якая была пры ім, якая была хрысціянкай. Але ведаем, што вось так сталася. Напэўна, тады, кажуць, пасля таго, як адбылася свабода, першае, што святая Гелена, мама Канстанціна, паехала у Іерусалім, гэта было частка Рымскай імперыі тады. Яна знайшла тую гару Галгофу, гэта не так проста было. 300 гадоў прайшло пасля таго часу укрыжавання, 400 гадоў амаль прайшло пасля таго часу укрыжавання Езуса Хрыста. Яна знайшла гэтае месца, і калі там капалі, бо згодна з традыцыяй, калі Хрыста снялі, крыжы закапалі у зямлю, нашлі 3 крыжа ў адным месцы. І кажа гісторыя, што як распазнаць, які з гэтых крыжоў быў дрэвам святого Хрыста. Прывялі хворага чалавека і прымусілі яго датыкацца да кожнага з крыжоў, і пры якім крыжы ён аздаравіўся, і гэты крыж палічылі, што гэта быў крыжам Езуса Хрыста. Напэўна, знайшлі там блізка таксама знакі хрыстовай мукі і цвікі, і цярнёвы вянец, які знялі адразу. Бо гэта было ўсё закопана у тым месцы. Такім чынам, як бы некаторыя рэліквіі захаваліся да сённяшняга часу, тыя, якія знайшлі нават частка цярнёвага вянца, які знаходзіцца, як мы ведаем, у Парыжы, у велічным касцёле Нотр-Дам. Там ёсць рэліквія цярнёвага вянца Езуса Хрыста. Вы спытаецеся, чаму ў Парыжы? Вы ведаеце, раней багатыя гэтага свету, яны хоць былі багатыя, але яны часамі некаторыя з іх былі і пабожныя, сабіралі ўсе гэтыя рэліквіі дзесьці, і кожны за гонар меў мець рэліквію, якая была непасрэдна звязана з Хрыстом. Таксама крыж, дрэва святого крыжа было так як бы раздадзена на рэліквіі. Сёння настолькі гэтых рэліквій многа святого крыжа, што можна некалькі крыжоў злажыць з гэтых рэліквій. Але асноўная частка дрэва святого крыжа знаходзіцца сёння у Рыме. Рэліквія там, дзе ёсць святыя сходы. Калі нашлі вось тое месца, якія сходы, якія вялі у прыторыі, палац Нерона, сходы, па якіх узыходзіў Езус на суд да Нерона, прабачце, да Нерода, да Пілата. І вось тыя сходы, па якіх ішоў Езус да Пілата, таксама былі калісьці перавезеныя Канстанцінам, нават вялікім, у Рым. І там ёсць спецыяльная базыліка святых сходаў недалёка ад касцёла, ад велічнай базылікі вялікай святога Яна на Латэране і Хрыста Збаўцы. Гэтая базыліка з'яўляецца, як вы ведаеце, галоўным касцёлам, маткай усіх касцёлаў каталіцкага свету. Гэта галоўная, гэта базыліка з'яўляецца таксама папскай базылікай біскупа Рыма. Нас святого Петра думаем, просто там жыве папа, але самым галоўным касцёлам усяго свету з'яўляецца касцёл Хрыста Збаўцы і святога Яна на Латэране. Гэта так трошачкі з гісторыі сённяшняга, можам сказаць, свята, але мы ведаем, што гісторыя гэтага свята, гэта толькі гісторыя, але знак крыжа, крыж Езуса Хрыста. Як паразважаць над крыжом? Крыж, як мы ведаем, гэта было зброя казні чалавека, пакутнай казні. І мы ведаем, што самых вялікіх злачынцаў,
якія выступалі заўсёды супраць дзяржавы, супраць імператара, супраць улады, звычайна казнілі на крыжы, бо гэта было вельмі пакутная смерць. І чаму дамагаліся габрэі і начальнікі габрэйскія, каб Хрыста распялі? Маглі бы там іншай смерці дамагацца, бо былі яшчэ іншыя метады, каб памерці. Бо гэта была найстрашнейшая, не толькі найстрашнейшая, каб паказаць, што Езус Христус выступіў супраць нейкай сістэмы, якая панавала ў тым свеце, асаблівым чынам панавала сярод габрэяў, больш сістэмы духоўнай. І сістэмы, якая павінна была зламацца і ўвайсці ў новае, у тое, што Христос адкрыў, разуменне веры ў Бога. Вось гэтая сістэма павінна была пераўтварыцца ў веру. Што такое сістэма? Сістэма – гэта тое, што закадавана ў чалавеку. Гэта можна, гэта не можна. Сістэма, якую дае гэты свет. Свет, які заключае у законы гэтага свету, у права гэтага свету чалавека, які не вызваляе. Христос дае вызваленне нам. Пагэтаму бяда усялякая прыходзіць тады, калі людзі недобра разумеюць сэнс вызвалення Хрыста. Бо габрэі добра зразумелі сэнс вызвалення Хрыста, сэнс вызвалення з сістэмы старога запавету ў новы запавет. Нічога ў гэтым дрэннага не было, але трэба было перастроіць жыццё чалавека. Але каб забіць Хрыста, вы паглядзіце, чаго дамагаліся габрэі, якім падступным спосабам яны гэта ўчынілі. Ён выступае супраць Цэзара. Ён ідзе супраць дзяржавы. Ён ідзе супраць гэтага. То есть, паглядзіце, пхалі Хрыста не ў веру, не ў ідэю Бога, сапраўдную тую, якую даваў калісьці Маісей, якую даваў закон. Але пхалі Хрыста ў палітыку. Паглядзіце, гэта заўсёды памылка, пхаць Хрыста у палітыку, пхаць Хрыста ў нейкія палітычныя зносіны ў гэты свет. У гэты свет, як Христос сказаў, што князем гэтага света з'яўляецца д'ябал, сатана, які круціць гэтым светам, як умее. Паважаныя, гэта вельмі важна зразумець гэтую справу. Пагэтаму бачым, што гэтая тэорыя і гэтае ўсё нам павінна даць добра зразумець, што ж такое крыж і што ж такое смерць Езуса Хрыста. Гэта нашая душа. Гэта нашая душа, гэта нашыя духовыя адносіны з Богам, якія вышэй за цялесныя адносіны. Гэта нешта асобнае, не звязана з гэтым светам. Христос не адзін раз гаварыў, калі хто хоча ісці за мною, няхай бярэ свой крыж і наследуе мяне. Бачым таксама ў сённяшнім псальме, дзе Бог заклікаў, калі вы слухалі яго уважліва, сённяшні псальм нумар 78, дзе Бог заклікаў да навяртання, заклікаў да следавання яго, каб народ следаваў яго запавету. Але бачым, што яны абражаліся, яны хацелі свае нейкія прыхаці ў гэты свет у веру уносіць. І Бог ачышчаў веру ад гэтых прыхацяў. Ён гаварыў, што адносіны са мною – гэта адносіны вашай душы, адносіны веры. І не трэба мне забруджваць усё гэта. Вось што. Не трэба забруджваць веру вашымі грахамі.
І не трэба ставіць вашыя грахі, што яны павінны быць як бы часткай нашай веры. Сённяшні свет, калі вы паглядзіце добра, паглядзіце весь клопат з гэтага свету, што яны робяць усё магчымае і немагчымае, каб увясці грахі у веру, каб грэх быў нормаю веры чалавека, каб зламаць адносіны чалавека з Богам. Вось гэта праблема сённяшняга свету. Поэтому так не любяць крыжа, бо уносяць грэх у, можам сказаць, грэшныя паводзіны чалавека ў сістэму, а гэта значыць, ідзе планавае знішчэнне чалавецтва. А Бог міласэрны, Ён дараваў ім несправядлівасць і не знішчыў. Ён часта адварочваў гнеў свой і не запальваў усёй лютасці сваёй. Паглядзіце, Бог міласэрны, але ў яго быў гнеў, але лютасць была нават у яго, што чалавек робіць усё магчымае і немагчымае, каб знішчыць справу Божую, знішчыць жыццё на зямлі. І тут Бог, як кажуць, уже не глядзіць, што, бо як чалавек паднімае руку на Божае, наступае бяда для чалавека. Бяда для тых людзей, хто вось гэта чыніць, і чалавецтва можа пакутаваць. Дык вось, крыж заўсёды замінаў, каб уводзіць грэшнае і смерць у чалавецтва, і смерць у жыццё чалавека. Крыж заўсёды замінаў, бо калі бачаць крыж, заўсёды ёсць рахунак сумлення ў чалавеку. Калі чалавек глядзіць на абразы святыя, заўсёды ёсць рахунак сумлення ў чалавеку. Чаму д'ябал гаворыць, чаму вось гэтыя ўсякія першае, што стараліся знішчыць усё гэта самае, знішчыць так, каб не было ні крыжа, ні абразоў, нічога. Бо мы, калі паглядзім таксама на гісторыю барацьбы з крыжам, барацьбы з абразамі, барацьбы з жыццём святым, гэта начыналася даўным-даўно. Хрысціянства атрымала свабоду, і мы паглядзім на 9 стагоддзе, асабліва калі распачалася такая сістэмная барацьба супраць абразоў, супраць крыжа, супраць рэліквій мучанікаў. Быў аж цэлы імператар, які паўстаў супраць гэтага, але ў пэўную хвіліну прайграў. Мы паглядзім на пратэстантызм. Калі паўстаў пратэстантызм, пачалася вайна з абразамі, пачалася вайна з крыжамі. Так, у касцёл можна заходзіць, гэта нейкі дом, але гэта архітэктура толькі, ніякага абраза не павінна быць, выяў не павінна быць. Выявы, якія дапамагаюць людзям маліцца, гэта ўсё павінна быць вось так, мы павінны маліцца іначай, але чалавеку дапамагае заўсёды знак святого крыжа, бо чалавек верыць не толькі думкаю, але і вачыма верыць, і бачыць сваю веру, і услухае пра сваю веру, і думае пра сваю веру, і робіць нешта ў карысць сваёй веры. І паглядзім, як гэта вайна ішла з гэтым. Трошачкі змаглося гэта ўсё, нават тыя пратэстанты адумаліся, што нешта, што яны робяць, гэта неправільнае, пакінулі гэта рабіць. Далей пачаліся розныя рэвалюцыі, пачынаючы ад французскай, дзе пачалося знішчэнне ўсяго, абсалютнае знішчэнне ўсяго. І крыжоў, і абразоў, і святыняў Божых. І гэтае знішчэнне ўжо прадаўжаецца больш як 200 гадоў. Паглядзіце, цэлае 19 стагоддзе нішчылі ўсё. Цэлае 20 стагоддзе, вроде бы троху нішчылі, потом троху перарыў быў пасля Другой сусветнай вайны. А бачым, што зараз робіцца. Потом у адным месцы перарыў быў, у нас было знішчэнне. Цяпер як бы у нас трошачкі перарыў, наступіў знішчэнне. На Западзе пачалося вялікае знішчэнне касцёлаў і вялікае знішчэнне крыжоў, абразоў, фігураў Маткі Найсвяцейшай. Што яно? Мешае жыць, як ты не верыш, гэта вера чыясьці, якая людзей, тваіх продкаў, якая засталася.
Могуць быць помнікі архітэктуры ці яшчэ нейкія будынкі, а чаму не можа быць помнікі веры чалавека? Тут пытанне заўсёды. Яны дамагаюцца, каб існавалі помнікі Будды, помнікі старадаўняй язычніцкай веры, іншых вераванняў, якія на гэтага адносяцца спакойна, а вось вера хрысціянская заўсёды мяшала, заўсёды замінала. Крыж заўсёды замінаў, заўсёды мяшаў. Усім ён мяшае крыж. Абсалютна ўсім мяшае. Усяму зямному мяшае крыж, бо гэта крыж збаўлення. Гэты крыж, крыж – гэта знак, які скіроўвае чалавека да Бога. І мы гэта павінны зразумець. Крыж – гэта знак, які скіроўвае чалавека да Бога. Шмат цікавых слоў было сказана пра крыж, знак любові Бога да ўсяго свету, знак вось такі крывавы, знак, можам сказаць, на якім завісла нашае збавенне, памёр наш збаўца Езус Христус. Пагэтаму тут пытанне заўсёды паўстае. Бог з усяго, што вось чалавек дрэннага ўчыніў, мог зрабіць многа-многа добра, і сёння робіць многа добра. Пагэтаму хацелася яшчэ таксама засяродзіць увагу, адну маленькую увагу, як мы сёння адносімся да крыжа і як мы свае адносіны перададзім будучым пакаленням. Мы ведаем, што ў гісторыі тварылася усякага, але ў гісторыі, калі тварылася, гэта было такое патуранне, што вернікі далі не толькі магчымасць, але далі прэтэкст, што вось каб так адносіліся да крыжа. Нешта, значыць, яны рабілі не так. Крыж было, як кажуць, злоўужыванне крыжом, злоўпатрабленне крыжом, асабліва сярод вернікаў было. Пагэтаму аслабла вера, аслаб крыж, як кажуць, знак крыжа ў вачах людзей з дапамогай вернікаў. Пагэтаму вось так было знішчэнне, но само па сабе не, але вернікі прычыніліся да гэтага, бо яны падыходзілі да гэтага па-рознаму, не з вераю, а можа забабонамі ці яшчэ што. Як сёння носяць крыжык, а нават не ведаюць, што гэта такое, як упрыгожанне, як нейкі забабон, ці яшчэ не як знак нашай веры. Пагэтаму, паважаныя, ад сённяшняга дня, ад сёння, ад гэтай хвіліны, ад нас залежыць, як будуць дзеці, унукі і будучыя пакаленні шанаваць нашых родных, блізкіх. Мы, сколькі тут людзей ёсць, столькі ёсць, але нашых, як будуць шанаваць знак Святого Крыжа, як будуць шанаваць святыя абразы, як будуць шанаваць усё, што звязана з Панам Богам. Ад нас залежыць, як мы шануем, як мы перадаём вось гэтую пашану нашым блізкім, родным. Што мы робім, як мы чынім гэта. То есть ад сённяшняга дня залежыць будучыня. Не будзем гаварыць, што заўтрашняга дня, не, ад гэтай хвіліны. Пагэтаму, дарагія браты і сёстры, няхай Дух Святы нас натхняе, няхай Ён нас не толькі натхняе, а дае сілу, моц мужна вызнаваць нашу веру. Бо адзін з дароў Духа Святога есть дар мужнасці у вызнаванні веры. Пагэтаму просім, каб мы не баяліся вызнаць веру ў Езуса Хрыста і не толькі ў цяжкія хвіліны яе вызнавалі, але і ў штодзённасці, і ў тую лёгкую хвіліну. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айц.
померли, и яко молодавству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков. Верую в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вічного в будучому світі. Праз Єзуса Христа, який, помираючи за нас на крижі, вислужив нам збавлення, з довіром узнесем до Бога наші покорні молитви. Молимся за ўсіх дзяцей Святого Касцёла, каб яны ядналі сваё жыццё з крыжам Хрыста і, дзякуючы гэтаму, атрымалі ўдзел у Яго ўваскрасенні. Цябе просім. Молимся за святого Отца Льва XIV, у дзень яго 70-годдзя, каб усе людзі бачылі і прызнавалі у ім галаву Касцёла. Цябе просім. Молимся за арцыбіскупа Юзафа Станеўскага з нагоды гадавіны прызначэння яго мітрапалітам мінска-магілёўскім, каб ён з руплівасцю працягваў збаўчую місію Хрыста. Цябе просім. Молимся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё Богу, за студэнтаў вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні, каб яны ішлі за Езусам шляхам крыжа і сталі удзельнікамі Яго хвалы. Цябе просім. Молимся за моладзь нашай краіны, каб яна шанавала крыж Хрыста, як знак Божай любові да чалавека. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы углядаліся ў Хрыстовы крыж і чэрпалі з яго моц для хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Прашу Бога Усімагутнага, аб святло Духа Святого для тых, ад каго залежыць спыненне воінаў, каб яны кіраваліся жаданнем добра і міру для ўсіх грамадзян. Малююся за несправядліва асуджаных, пакрыўджаных і церпячых ад невылічальных хваробаў. Прашу сэрца Езуса быць для іх міласэрным. Малюся за ўсіх ахвярадаўцаў, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду неба за сваю дабрачыннасць. Цябе просім. Боже, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адкупіў нас праз смерць на крыжы. Выслухай нашыя малітвы праз Христа, Пана нашага. Амен. Ламай Твой хлеб життя, Збавитель нам, як Ти ламав колись Твоїм зябрам, що істинно Тобі познали ми. Нас наближай к себе, Ты хлеб живый. Благослови Христос собраных тут, как у Тебе возрастал звольненный люд. Земное не пригни ярмом своим, коли нам будешь Ты усё во всім. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому.
Просим Тебе, милосердный Боже, нехай нас очистит от усіх провинов ахвяра Твоего Сына, який на алтари крижа знищив грахи всього світу, який живе і володарить на віки вічния. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим их Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Бог это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и збагаведно. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий, Ойче всемогутний, вічний, Божа, Ты постановил збавить человечий род на древе крижа. З райского древа узяла початок смерть. З древа крижа ми отримали новое життя. Ворог, який перемог нас у раї, на древі крижа був переможений Христом Паном нашим. Враз Його Твою велич прославляють хори ангела, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каби наши голоси долучилися до их, разом з ними, вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна повышения, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Осанна повышения. Заправды, Боже, Ты святий, криниця всілякої святості, тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, просим Тебе, всемогутний Боже, освяти эти дары росою Духа Твоего, кабы они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові маёй нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступания. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно.
Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Иозафом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які постулі у надійного воскрешення. І про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, святим Юзефом і обранником, со святими апостолами, всеми святыми, які с предвеку подобалися Тебе, каб зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала празу все веки вечные. Памятаючи заповедные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Иди ко мне сюда. Супокой с Тобою, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана Иисуса Христа, нехай допоможе нам приймаючи. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мене на життя вічне. Амінь.
Я, коли буду зняти над землі, усіх притягну до себе, каже пан. Будьжо прославлений, Єзу Христий, Ти наш Откупитель, Ти наш хліб живий. Слався, Христе, зараз і навек. Оси закрити, Бога
Твоя. Умацованный на святой гостине, покорно просим Тебе, Пане Иисус Христе, приведи до славы из мертвых повстания Твоих верных, яких Ты одарил новым життем про захвяру, складенную на древе крыжа, и які живей володарить на веки вечные. Святый Архангеле Михалия, бережи. Будь с нам обороною. Покорно просим, нехай его знищить вангу, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на звуку душам сують во свете. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Наступные объявы на этот день, 15 вересня, завтра у понедельник, успомин Найсвятейшей Панны Марии Болесной. Успомин. У нас есть святая мша рано в 9 годин. Мы распочинаем Григорианскую святую мшу завтра рано. И у 19 годин вечером тут у нас у костеле. У 18:00 там за днем нам одразу, як ехать от столбцы до обсвежения, на крыжи там повесили фигурку, треба было бы посвятить эту фигурку. Поэтому я так трошечки, пробачьте, что не поговорю с вами поперед, не спонтанно. Але давайте завтра подойдите, кто там удельничал в этих мероприемствах на 18:00, я помолюсь за вас. Отправим там святую імшу, так само каля крижа, за всіх, хто ось там доглядає гэты криж, за всіх, хто за всіх тих ахвярадаўцаў на гэтую фігурку, хто ахвяраваўся. Ось мы подвезем там алтарь, таки называется полявый, то есть перевозный. Там и можно будет помолиться святую мшу. Было бы добра погода, тем больше сподяюсь, что будет добрая. Это там колонёмана, что крыж стоит, как на свержень ехать. Вось. И на будучыню, коли кто будет устанавливать крыжи, а есть тут тенденция вельми пригожая, поэтому я буду стараться при посвящении крыжа так само и мшу отправить коло крыжа и помолиться за всех людей, кто причинился до этой справы, за их, за померлых з их сем'яў. Ось таким чином будет такая удячность за той велькі добрый знак, який мы робим на землі, тут покидаем на землі. 16 вересня аўторак успамін святого Корнелія, папы Кіпрыяна, біскупа і мученикаў. Святая імша будзе ў гэты дзень у аўторак у 19:00. У сераду, у чацвер успамін святого Станіслава Косткі, законніка, 18 вересня. І 20 у суботу святого Андрея Кім Теогона, пресбітера, і Павла Чон Хасана, поплечников, мучеников Кар'янських. У середу буде святая мша у 9 раніці, у четвер у 19, у п'ятницю у 19 і суботу 9:19. Коли буде що мінятися, можна сочити у супольцы Вайбера. У отце Держатерова святая мша у наступную неделю будет у 9 годин, у Новом Свержні у 13:00. Я хочу згадать, что распочалися занятки по религии. Расклад есть на дошцы объяв при ўваходзе и на ўваходных дверах у дольны касцёл, а так само у супольцы Вайбера. Кто спозднился, можно еще записаться. Я вас вельми прошу поклопотиться, как дети ходили на религию. Но много есть разного у детей, много загрузили детей, але они все равно больше сидят у телефонах, чем вы загрузили их. Поэтому дякуйте Богу, что в школах отняли от их телефоны, может трошечки отвучатся
Поэтому это не то, что это нечто страшное, это такая залежность уже себе не представляет. Не потурайте, что ай-яй-яй, можете так это, чисто так солидарности такой, але это будет фальшивая солидарность. Ну, добро, что забрали телефоны. И не говорите, что як, некоторые еще учат, як можно пронести, бо яны ж не могут без дитяти. Это вот хвилинки прожить. Ранее жили без телефонов, не поумирали, все жили добро, ничего страшного. И будут жить и зараз. Это такая справа, без этого можно прожить. Это такая залежность страшная, что жах полохливый. Поэтому, коли ласка, я вас вельми прошу, вот эта справа, говорите, размовляйте, не сваритесь, а просто размовляйте с детьми и говорите, что вот это треба, так, слухай зараз мяне, бо потом сам будешь этому самому учить. Пакуль вось вы, як бы так можем сказать, з'являецеся выхавателями, и дети у выхаванні залежаць от вас, поэтому старайтесь выхоўваць дзяцей максимально. Не говорите, он уже великий подросток. Великий будзе пасля, як вырасце, пойдзе на свой хлеб, вот тады будзе великий. И кажуць, флаг у руки, и все навстречу. И все тяжкости, что есть у жизни. Паважаныя, захвочваю купляць новый номер часопіса «Аве Мария». Есть у нас у киоску. Мы немного берем, 100 только экземпляров на 2 парафии. Коли ласка, захочваю купляць, и каб это вось так трошечки познавать нашу веру, троху мець так, дачынение до штодзённасці нашего костела. Я хочу тоже подяковать вам за ваши ахвяраванні, якія вы складаете, асабліва на орган. Я просто хотел бы так троху вам высказать, бо это все так, ничего тут секретного нема, что есть магчымасць набыць орган, ён коштуе этого органа 25 000 евро. Это довольно добрый орган на 12 регистров. Так само плюс до гэтага коштуе 14 000 евро. Это значит разобрать орган, и приедет человек с Германии и собере гэты орган тут у костеле. Это первое. Поэтому агульная колькость это будет 38 аж, вельми дорого. Некалькі ахвярадаўцаў яшчэ, калі я раней говорил, вось один человек нават аж 10 000 рублёў принес. Яму вельми удзячны, потом еще там $1000, потом еще некалькі. То есть там у сумме собиралось, что я полностью с костела за костельные гроши расплатился с человеком за то, каб разобрал орган. Это 6500 евро. Я ему перелічыў. Гэтыя таксама мне там дапамаглі пералічыць, але это не значит, что дапамаглі и что я им не повинен отдавать. Это я повинен отдавать. Поэтому вот что собираете, вот с этого в этих днях мне приносили уже так недзе каля 3-4 тысяч евро, выбачце, тысяч рублёў. И тут потихонечку вот сегодня приносит, ну кто сколько сможет, я вас вельми прошу, кто можете, это потихоньку будем собирать, я буду отдавать. Это не говорит, что я вот повинен за 2 тыдня отдать. Я повинен унести другую сумму, я попрошу, там мне унесут эту другую сумму, але эту сумму мы повинны будем отдать, дорогие браты и сестры. Поэтому потихоньку отдадим, может, месяц, 2 месяца, але мы повинны будем отдать эту сумму так. И это самое. А то помню, біскуп мне так трошечки был, арцибіскуп говорил так, была вельми тяжкая ситуация, так и он мне позычил был, а я забылся, что он позычил. А потом я пришел до него, он говорит, должок еще тебе висит, там невеликая сумма. Я говорю, экселленция, до 27-го года дадим. Говорю, ничего страшного, это не переживайте. Это потихоньку будем по месяц там по 500 рублей каких-нибудь отдадим. Вот. Ничего, все зробиться, буде у нас пригожий орган, і хтось там написав у суполці, буде і пригожая музика, орган это завжди такое особливое, буде у нас і пригожий алтар, это так само все йде, все наперед йде, все робим. Поэтому, дорогие браты и сестры,
Все будзе добра. Збудавалі касцёл, паглядзіце, як стараліся, і ўпрыгожым хорошо. Гэта такія аб'явы. Дзякую вам за дапамогу і за тое, што дапамагаецеся, стараецеся. Я тоже буду старацца где-то шукаць. І я думаю, знойдуцца людзі, якія будуць стараць дапамагчы нам нашай парафіі ва ўсіх справах. А зараз прыміце Божае благословение. Сегодня тоже вспомните о молитвах. Я зараз одразу после этой мши еду у Островец, там подвышение Святого Крыжа, и там мы перевезли фигуру Михаила Арханёла, там ксёндз запросил, как сделать такую перегринацию, уже давно никто не робил, але вось, дякую Богу. Так само еще там будет в Островце до другой парафии, пойдет, там еще несколько парафий попросили. Вось гэта самы, памаліцеся там за ксяндза аднаго са Шмяны, які памёр малады, яшчэ 34 гады, толькі бедны хлопец. Этот самы, ну там нешта сталася, кажуць, імшу адправіў, зашоў так, і многа доўга ніхто не думаў, што он там некалькі дзён мёртвы ляжаў там в адным месцы. Так, стаіць машына, і так нават шукаць не пашукалі, ну, а ў чалавека хіба штосьці там дрэнна было, кепска стала і так. Вось, даволі малады хлопец. Прыміце Божае благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану. Фабияне, наш судотворца, став печений оборонца, нам шлях спавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш судотворца, став печений оборонца, нам шлях спавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш судотворца, став печений оборонца, нам шлях спавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка й хвали алтара слугу Твоєго Айця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Святий крижу наймилейший, з усіх древов найславнейший, в этом древе
воз Христових ран пролита. Найсвятейший сохран, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амін. Няхай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амін. Няхай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя.